Вашай увазе радыёпастаноўка «Мой сябра Вінні-Пух» паводле кнігі англійскага пісьменніка Алана Александра Мілна. Аўтар інсцэніроўкі і рэжысёр, заслужаны дзеяч культуры Рэспублікі Беларусь Марына Троіцкая. Ролі выконвалі Вінні-Пух, акцёр Уладзімір Паначэўны, Крыстафер Робін, актрыса Людміла Барташевіч, мама Робіна, актрыса Эма Зайцева, Трусік, актрыса Людміла Самойлова. Я уже не маленький, мне 8 год. Я умею читать и писать. И наогул тат обяцае мяне праз пару месяцаў адвезці ў школу. Ён прыносіць мне сшыткі, алоўкі, кніжкі і кажа, што трэба усур'ёз заняцца важнымі справамі. Вось я і займаюся. Але калі-нікалі я вельмі люблю пагуляць са сваімі цацкамі. І ведаю пра іх такія цікавыя рэчы, якіх не ведаюць ні тата, ні мама. Напрыклад, я ўпэўнены, што мае цацкі ўсё разумеюць. А калі побач няма дарослых, нават размаўляюць са мною. Вось мой любімы плюшавы Вінні, памянушцы Пух. Гэта вельмі забаўная медведзіня з чорным носам і вачыма, як гузікі. Ён любіць гуляць са мной хованкі, ходзіць на прагулкі ў сад, а ўвечары прытуліцца да мяне і ціханька, каб не пачулі дарослыя, просіць: «Робін, расскажи мне цікавую казачку». Я раскажу табе страшную казку. Хочаш? Не, просто цікавую. За вокнамі ўжо цёмна, і я не люблю слухаць пра страшнае. Расскажи мне казачку пра мёд. Пра мёд? Я не ведаю казкі пра мёд. Ну, як яго збіралі пчолы, які ён быў салодкі, і як я яго з'еў. Вось ты сам усё і расказаў. Робін, што ты там мармычаш сабе пад нос? Не прывыкай размаўляць з самім сабою. Гэта вельмі дрэнная звычка, хлопчык. А я не з сабою, мама, я з Вінні-Пухам. Ён просіць, каб я яму казачку расказаў. Ну, не выдумляй, Робін, ідзі кладзіся спаць. Позна ўжо. Я бяру Вінні-Пуха і іду спаць. Я хаваюся пад коўдру з галавой, а мой плюшавы сябра шэпча мне на вуха: Твоя мама не верыць, што я люблю казкі. Просто яна лічыць, што ты не ўмееш гаварыць. Яна забыла, што калі была маленькай дзяўчынкай, яе лялькі і конь на калёсах, чырвоны мячык, усе гаварылі з ёй. Робін, я ніяк не магу заснуць. Я буду ціхенька спяваць калыханку. Добра? Ты сам яе прыдумаў? Так. Это сонная такая песенька. Слухай. О. Усе медведи любят мед. Люли, люленьки, люли. А далей? А далей я придумаю у другий раз. И это такая колыханка,
шаде, одразу в очі заплющується. Ой, я уже сплю. Я устал рано. Только Соника зазирнула в окно. А Винни-Пуха уже не было побач со мной. И я здогадался, что непоседливая медвединя уже бегает по саде. Так яно и было. Я сховался за древо и убачив Винни, який хотів по мокрой ад росы траве и, задравши голову, назирал за пчелами. На высокой сосне был их улей. Навошта живуть пчоли? Каб робіць мёд, ясно. Навошта робяць мёд? Каб я яго з'еў, зразумела. Як яго з'есці? Трэба ўзлезці на дрэва, і я полезу. З гэтымі словамі Винни-Пух схапіўся за галінку, лоўка подцягнуўся і полез у гору. Усім вядома, што медведзі ўмеюць узлазіць на дрэвы не горш за хлопчыкаў. Але Винни быў маленькі, а сосна вялізная. Винни лез, стаміўся і прысеў на галінцы адпачыць. Ой, пчолы недарэчнае стварэнне. Як высока яны пабудавалі свой дом. Калі пчалою мішка быў, ён так высока бы не жыў, не даўзялось тады б яму па мёдзік лезці да сосну. Ой, нічога не атрымаецца. Далей няма сукоў. Трэба залазіць уніз. Мама, як высока я ўзлез. Усё скончана. Я ні завошта не злезу на зямлю. Не туды, не сюды. І загину тут з голоду. А я так люблю солодкую манную кашу. Винни сидел на суку, трымаўся за яго ўсімі сваімі лапамі. Из яго круглых, гузиковых вочак капали слезы. Мне стало шкода яго, и я выскочил за древо. Винни, что здарылася? Чего ты туды ўзлез? Робін, якое шчасце, што ты знайшоў мяне. Я не могу злезці. Не плачь, сам виноватый. Я заўсёды табе казаў, што той, хто так любіць мёд, Не скончить добром, ведаю. Я хочу домой. Ходи, ходи сюда, Винни. Ходи на ручки. У меня болит нос. Я ободрал бок. Опек крапивой в ухо. Я попрошу у мамы вазелину. Не,
Я хочу манной каши с цукром. Я пабег да мамы, якая на кухні гатавала абед. Мамочка, дай, калі ласка, мне маннай кашы з цукрам. Робін, ты ж зусім недаўна снедаў. Я снедаў, але Вінні-Пух. Ах, вось у чым справа. Выходзіць, што кашу з цукрам любіць зусім не Робін, а яго медведзіня, так? Ну на, бяры. Ой, дзякую, мамочка. Вінні, не хапай па поўнай лыжцы. Каша гарачая. Як смачно! Твоя мама не поверила, что я хочу манной каши. Яна проста забылася, што калі была дзяўчынкай, так заўсёды карміла сваіх лялек кашай з цукрам. И коня на колесах. Вядома, нават чырвоны мячык. Яна сама мне пра гэта расказвала. Ну, наеўся? У меня болит нос. Паляжы, адпачні. А мне трэба паспець да прыходу таты перапісаць літары ў новы сшытак. Вінні вельмі цікаўная медведзіня. Ён сеў на стол побач з чарніліцай і уважліва сачыў за маім пяром. Да таго ж ён любіць пасваволіць. Але калі тата ізноў заўважыць кляксу ў маім сшытку, ён усё роўна не паверыць, што ў гэтым вінаваты Вінні-Пух. У казках, якія тата ці мама расказваюць мне, звяры часта гавораць паміж сабою на зразумелай людзям мове. Вось хлопчык Джоні заблудзіўся ў лесе, а чорны дрозд растлумачыў яму, як знайсці дарогу дамоў. Дзяўчынка Кэт згубіла ў траве свае пацеркі, а спрытная вавёрка прынесла ёй другія і яшчэ суцяшала Кэт ласкавымі словамі. Шмат ёсць такіх цікавых гісторый. Але калі я гавару маме ці тату, што выпадкова падслухаў, пра што шчабеталі птушкі, ці брахаў наш калматы вялізны дзік, яны мне чамусьці не вераць і смяюцца. Дык ты кажаш, Робін, што чуў размову Вінні-Пуха і нашага трусіка. Так, мама. Уяўляеш, Вінні-Пух учора пайшоў у госці да трусіка. Ён вельмі любіць смачна паесці, асабліва калі што салодкае. А трусік у гэты дзень гатаваў смачны абед. Так? Як ты здагадалася? Вінні-Пух адразу пасля снедання пайшоў у сад. У яго быў вельмі заклапочаны выгляд, і я пабег ззаду, каб паглядзець, куды ён спяшаецца. Ён прыбег да нары, дзе жыве наш трусік. Тук-тук-тук. Эй, кто-нибудь есть дома? Не, нема нікога. Тук-тук-тук. Я спытаў, эй, кто-нибудь есть дома? Даволі тукаць. Дома нікога нема. Але я чую твой голос, трусик. Ты у гэтым упэўнены? Вядома. Тады заходь. Я тут пяку пірог з моркваю і не хацеў, каб мне хто-небудзь перашкаджаў. Я буду сидеть тихо. Тут Вінні-Пух полез у нору трусика. І што ён там рабіў? Ну, мамочка, я ж не мог гэтага ўбачыць. Я ж у гэтую нору не залезу. Я просто сеў побач на траўцы і слухаў, пра што яны гавораць. Ты збіраешься обедать? Просто хочу трошки перакусіць. Ты, я спадзяюся, не голодны? Не ведаю. Я снедаў, правда, але без апетиту. Ну, калі так, садзіся да стола. Пірог, правда, яшчэ гарачы? Гэта нічога. Можна падзьмухаць. Вось так. А гэта што, Туз?
слоику мед. Ой. Який пах. Вось хлеб. Не клопотися. З медом можна з'їсти і пирог. Вінні потым доўга маўчаў, толькі чмякаў і задавольна бурчаў. Напэўна, ён з'еў усе запасы беднага трусіка, такі абжора. Ай-яй-яй, а што ж было потым? А потым Вінні пачаў збірацца да хаты. Я могу побыть у тебе еще трошки, коли у тебе знойдется. Больш нічога няма. Ад пірага засталася толькі скарыначка, слоік пусты. Так, так. Ну, я пойду. А что это у горшочку? Крышачка павідла. Ось калі яго пакласці на тую скарыначку ад пірага. Можа, пойдем, погуляем? Я хочу пройстися. Мне здаецца, што будзе дождж. Нічога, я дам табе парасон. Пайшлі? Трусик выскочыў з нары, а за ім показалася голова Вінні-Пуха. Ой, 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 я, здаецца, не могу вылезти. Дай мне лапу, трусик. Ой, не тягнешь ты так. Уваход стал вузейший. Не балбачы глупства. Просто ты столькі з'ел, что твой живот не пролазить. Ты, як добрый сябра, мог бы мяне папярэдзіць. Я ж не ведаў, што уваход у твою нору такі вузкі. Вось цяпер будзеш тут тырчаць, пакуль не патанееш? А як же ты зайдзеш у свой дом, калі я заткну уваход? Я зраблю уваход з другога боку. Але ж гэта няёмка. У твоім пакоі просто над столом будут тырчыць мои задние лапы. Нічога, я пакуль што буду прасушваць на іх свае ручнікі. Але ж мне будзе сумна ноччу. Да таго ж я не люблю, калі цёмна. А як я буду обедаць? Пра абед няма чаго і думаць. Табе трэба пахудзець. Калі б тут быў Робін, ён бы мяне выручыў. Ты ведаеш, мама, калі я пачуў, з якой любоўю Вінні-Пух назваў маё імя... А ты больш не мог вытрымаць і выскачыў з-за куста, так? Так, каб ты толькі бачыла, як ён узрадаваўся. Робін, ты заўсёды з'яўляешся ў самы цяжкі для мяне момант. Вось як дрэнна бывае, калі за сталом... Я сі больш, чым трэба, так ведаю. Эй, трусик, дапамажы мне выцягнуць гэтае неразумнае медведзіня з твайго дому. Вінні, давай лапы. Трусик, цягни мне ззаду за куртку. Так, раз. Ой. Два. Ой. Три. Шлёп. Мы ўсе ўтрох шлёпнуліся на траву. Наверсе пунуўся Вінні-Пух. Ад радасці ён абхапіў мяне лапамі за шыю. І вось бачыш, мама, трошки адарваў каўнер. Робін, нават не думай ісці гуляць. Дождж лее, як з вядра. Ой, мамачка, а што ж я буду рабіць? Мне сумна. Ну, як табе не сорамна. Чытай кніжкі, гуляй з Вінні-Пухам. А мне трэба прасаваць бялізну, хлопчык. А я буду рыхтаваць Вінні ў першы клас. Ось. Вінні, хадзі сюды. Ты хочаш навучыцца чытаць? Я люблю гуляць у хованкі. Ты не маленькі
і табе пора заняцца сур'ёзнай справай. Вось я навучу цябе чытаць вершы. Я сам умею складать верши. Послухай. Я Винни-Пух, брум-брум, иду гулять, брум-брум, пасля бегу, брум-брум, пасля сяджу, брум-брум. Ну, як? Ага. Вельмі цікава. А што гэта? Ну, на верш не вельмі падобна. Это я пакуль придумал, брум-брум. Потом я туды поставлю другие словы. Ну, годзе балбатаць. Будзем займацца. Бачыш, у гэтай кніжцы намаляваны розныя звяры. Вось слон, вось гіпапатам, кракадзіл. А чый гэта хвост? Гэта не хвост, а змяя. Удаў, зразумеў? У яе няма головы. Вось галава. А мне здаецца, што у яе ўсюды толькі хвост. Калі ты будзеш спрачацца, я тебе пакараю. На абед у нас кісель. Я люблю кісель. Дык вось ты не атрымаеш кісялю. Я буду вучыцца чытаць, а буду слухацца. Усе гэтыя звяры жывуць далёка-далёка. Каб убачыць слана ці гіпапатама, трэба на такім вось караблі плысці ў іншыя краіны, дзе можна захварэць трапічнай ліхаманкай. Так гаворыць тата. Вінні, ты слухаеш? Ты заснуў. Зусім трошкі. Твоя лянота... Не давядзе да добра, ведаю. Ідзі адсюль. Я не буду больш займацца з табою. Куды мне ісці? За дзверы. Добра. Мне здалося, што Вінні вельмі ўзрадваўся. Я зачыніў за ім дзверы і паспрабаваў намаляваць карабель. Але тут дождж перастаў стукаць у шыбу, і хутка вясёлы сонечны зайчык заскакаў па стале. Мама! Я іду ў сад. Асцярожна, Робін. Сцежкі слізкія і ўсюды вялізныя лужыны. А дзе Вінні? Мама, ты не бачыла Вінні? Кладі свае цацкі на месца, і табе не давядзецца іх шукаць. Вінні! Вінні, дзе ты? Напэўна, ён пакрыўдзіўся на мяне. Вінні! Але мой плюшавы сябра не адгукнуўся. Замест яго на сцежку з мокрых кустоў выскачыў трусік. Ты шукаеш Вінні-Пуха, Робін. А ты бачыў яго? Ён зусім нядаўна праходзіў тут і цягнуў за сабою вельмі дзіўную рэч. Мне здалося, што гэта быў галёш твайго таты. Галёш майго таты? Так. Я спытаў, куды ён сабраўся і на што яму гэта дзіўная рэч. Але ён нічога не адказаў. Ці не пайшоў ён да вялікай канавы? Так, у той бок. Малы свавольнік. Пабегу шукаць. Заўсёды з ім здарыцца што-небудзь. Я пайду з табой, Робін. Мы з Вінні-Пухам даўнія сябры. І калі што якое... Мы пабеглі. Мокрыя кусты чапляліся за адзенне. Я 2 разы ўпаў і запэцкаў глінай мае новыя штонікі. Трусік, паклаўшы на спіну свае доўгія вушы, скакаў побач са мною. Мы пералезлі цераз агароджу, спусціліся з горачкі, і тут... Глядзі, Робін! Пасярэдзіне канавы мы ўбачылі Вінні-Пуха. Седзячы у татавым галёшы, ён пярэднімі лапамі біў па вадзе. Што ты тут робіш, Вінні? Бывай, Робін! Бывайце, сябры! Я отплываю в далекие краины. Я привязу оттуль слона Потама и той хвост, у якого есть голова. Ой, я забывся, Робін, як ён называется? Зараз же плыви назад. Чуешь, Винни? У концы канавы вялізная труба, и коли тебе туды затягнет. Ай-яй-яй, я не хочу трубу.
плыви назад, Винни, поворачивай, Алёш. Я не могу, ён хоча плысці ў трубу. Скачу в воду, покуль не поздно. Але я не умею плавать. Ай-яй-яй! Ён загіне. Што рабіць, трусик? Кинуться в воду? Але я так само не умею плавать. Потребна якая-нибудь веревка. Ее конец можно кинуть Винни-Пуху и подтягнуть его до берега. Галёш, плыви ў трубу. Ратуйте, каравул. Трымайся, Винни. Зараз мы что-нибудь придумаем. Ой-ой-ой. И тут я вспомнил, что мои новые штоники трымаются на шлейках. Я оторвал их, звязал и передал трусику, які скочил на бережок каменной трубы. Коли тату Галёш наблизился до трубы, трусик спустил мои шлейки просто в лапы Винни. Трымайся мацней, а я скокну на берег. Гоп! Галёш зачерпнул воды. Винни страшенно завещал и плюхнулся в грязь ля самого берега. Ну, вось и все. Вставай, Винни. Робин, ён не ворушится. Винни, Винни, ну что с тобою? Я не могу встать на лапы. Ходи сюда, ходи, дурненький. У одну руку я взял Винни-Пуха, у другую тату Галёш, и так мы пошли до дому. Мои шлейки застались недзе у канаве, и тому штоньки весь час сползали вниз. Я ледве перасовывал ноги. Ля ганку нас сустрэла мама. Где ты был, Робин? Давно пора обедать. Ой, який у тебе выгляд. Чему это штоники до земли спустились? Я напевно похудел. Ну что ты плетешь? И чему ты весь мокрый и брудный? Можно подумать, что ты купался у канаве. Мамочка, Винни-Пух усё ж не загинул. Коли б трусик не поспел кинуть шлейки. А где шлейки от твоих новых штоников? Ох, гора мне с тобою. Ты ніяк не навучишься берагчы свои речи. Ну что ты ховаешь за спину? Гэта тату Галёш. Увесь перапэцканы глеем. Ну вот что, Робин, ты пойдешь у свой покой и до приходу таты ни кроку оттуль. Чуешь? И помой руки, неохайное хлопчанё. Мы с Винни пошли в дом. Там я помыл руки и обтер чистым рушником своего мокрого плюшевого сябра, який от холоду ляскал зубами. Я простудился. У мяне будет тропічная лихоманка. Я попрошу у мамы какой-нибудь микстуры. Мне допоможет только мед. Это я ведаю напевно. О! Але я не пошел до мамы просить меду. Я почув, что с работы вернулся тата. Я сховал под стол Винни-Пуха, взял свой шиток и почал пераписывать у яго літары. Я ж сам разумею, что трэба нарэшце усур'ёз заняться важными справами. Я ж не маленькі. На канале Культура гучала радыёпастаноўка «Мой сябра Винни-Пух» паводле кнігі Алана Мілна. Ролі выконвалі акцёры Уладзімір Паначэўны, Людміла Барташевіч, Эма Зайцева і Людміла Самуйлова. Над творам працавалі аўтар інсцэніроўкі і рэжысёр Марына Троіцкая, гукарэжысёр Евгенія Зайчык, рэдактар Таіса Жумар. Год запісу 1964.